Дорогие суродичи-белорусы, ад імя Рады БНР, Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, вітаю ўсіх удзельнікаў кангрэсу. Вельмі ўдзячная нашым майстрам, якія здолелі сарганізаваць гэтую 26-гадзінную віртуальную сустрэчу беларусаў свету. Далі яны нам унікальную нагоду пазнаёміцца і зразумець, якую вялікую сілу мы прадстаўляем, калі мы разам. Беларуская дыяспара складаецца з розных людзей, розных пакаленняў, рознага жыццёвага досведу і, напэўна, розных партыйных поглядаў. Але ўсіх нас аб'ядноўвае любоў да Беларусі. Я хацела б сказаць колькі слоў пра гісторыю Рады БНР, бо, магчыма, нехта слабае і ведае. Рада БНР дзейнічае больш за 100 гадоў і з'яўляецца сімвалам права беларускага народу на сваю незалежнасць. Цягам дзесяцігоддзяў сябры Рады ў шмат якіх краінах свету даводзілі да замежных палітыкаў, што Беларусь павінна быць суверэннай дзяржавай. У 1991 годзе Беларусь здабыла незалежнасць. У адрозненні ад Украінскай рады, якая склала свае паўнамоцтвы перад прэзідэнтам Краўчуком, мы гэта не рабілі, хаця ўрад Кебіча таго вельмі дамагаўся. Не склалі мы паўнамоцтваў, бо ў Беларусі не было свабодных выбараў, і Беларусь не мела гарантыі незваротнасці незалежнасці. Зараз відавочна, што мы паступілі правільна. Рада БНР не прымае рэжым Лукашэнкі, лічыць яго антыбеларускім, а самога Лукашэнку разглядае як марыянетку Крамля. Мы не прызнавалі і не прызнаём ніякія ягоныя так званыя рэферэндумы. Як і ўсе беларускія патрыёты, мы ўзрушаныя тым народным уздымам, які ўзняўся на бацькаўшчыне ў апошнія месяцы. Для нас вельмі важна, што беларусы выйшлі пад сваімі нацыянальнымі сімвалямі, пад пагоняй і бел-чырвона-белымі сцягамі, нягледзячы на 25 гадоў знішчэння іх у памяці народу. Хачу тут выказаць удзячнасць Святлане Ціханаўскай, яе паплечніцам і паплечнікам за вялікую працу, якую вы робіце. Мы, безумоўна, падзяляем галоўныя патрабаванні: спыненне гвалту, вызваленне палітвязняў, адстаўку Лукашэнкі, пакаранне вінаватых у гвалце. І ў гэтым, як я ўжо казала Святлане ў нашай тэлефоннай гутарцы, вы можаце разлічваць на поўную нашу падтрымку. Больш падрабязна пра некаторыя аспекты пазней распавядзе вам мой заступнік Сергей Навумчык. То жадаю усім нам, дарагія мае суродзічы, плённай працы на карысць нашай бацькаўшчыны. Жыве Беларусь!